традыцыі сівой даўніны. Сёння ў вёсцы Стаўбун правялі ваджэнне стралы. Унікальны народны абрад захаваўся ўсяго ў некалькіх населеных пунктах Веткаўскага района і з 2005 года знаходзіцца ў дзяржаўным спісе гісторыка-культурных каштоўнасцяў Беларусі. Як правільна заклікаць ураджай і як гузік можа выратаваць ад маланкі? Даведаліся нашы корэспандэнты. Спевы ў жаночым карагодзе на цэнтральным скрыжаванні вёскі першая частка абраду – ваджэнне стралы. У Стаўбуне яго праводзяць штогод на 40-й дзень пасля Велікадня, у дзень узнясення Гасподня. Як тут гавораць, пайшоў Бог на нябёсы і пацягнуў жыта за калосы. Але сваімі каранямі рытуал сыходзіць яшчэ ў язычніцтва. Асноўная яго мэта – адвесці маланку, стралу перуна, ад вёскі ў поле. Адсюль назва – ваджэнне ці адвядзенне стралы. Гэта абрад беларускі. Ён захаваў у сабе язычніцкія рысы. Наша культура адрозніваецца павагай да продкаў, пашанай традыцыі продкаў, і таму гэтыя традыцыі захаваліся. Аднак нашай культуры вельмі ўласціва тое, што называюць народным хрысціянствам. Калі спытаць старэйшых жанчын, носьбітаў, што ў гэты дзень адбываецца сёння на ўшэсце, пашоў Гасподзь на небеса, пацягнуў жыта за каласа. А брат пойдзе ў поле ў жыта. Там Гасподзь цягне жыта за каласа, за сабою. Згодна са старымі традыцыямі, ў песнапеннях могуць удзельнічаць толькі жанчыны. Традыцыі, касцюмы і нават самі песні. Уся гэта спадчына даўно мінулых часоў. Усе ключавыя моманты рытуалу тут беражліва перадаюцца ад маці да дачок. Маленькая, помню, как хороводы водили, людей очень много было. А женщины, какие голосистые были, это просто, ну, поискать таких. Даже вот, ну, хор Пятницкого можно сравнить. Такие вот были голосистые. Сейчас уже такого нет. Як такавога арганізатара ў абраду няма, але калі кагосьці і можна назваць, то гэта будзе Святлана Парашчанка. Кіраўнік народнага калектыву «Стаўбунскія вячоркі» вядзе за сабой шэсце. Да абраду Святлана падыходзіць з асаблівым хваляваннем. Яна асабіста збірае касцюмы і песні тых часоў. Важная умова – усё павінна быць толькі з вёскі Стаўбун, каб максімальна захаваць аўтэнтычнасць абраду. Уходят люди, очень жаль, что старое поколение уходит. Те люди, которые хорошо пели, у которых природные голоса, которые выросли на этом с песнями раньше, как на танцы идут, все поют, на всюду песни, песни, песни. Сейчас где ты слушаешь песен? Нету. Но у нас мы как-то еще, молодежь к нам подтягивается, еще поют, тут учатся, кому интересно. Конкурсы разные, фольклорные бывают, всегда занимаем первые места. Ну, потому что фольклор, как бы, он ценится. Такого нет ни у кого, как у нас. Пока традицию поддерживаем. У канцы шэсця жанчыны выходзяць з вёскі і накіроўваюцца ў поле. Там яны павінны закапаць невялікі металічны прадмет. Гэта можа быць брошка, манетка ці гузік. Па павер'ях менавіта яны і адвядуць маланку з вёскі ў поле. Станіслаў Траінскі, Ірына Драбышэўская, Валерый Гапанько, Сергей Камкоў, Тэлерадыёкампанія Гомель.